Bo tak uzlubił гэты свет Пан Бог, что дал Сына одинародного, как кожны, хто ў Яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё века. Жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Збав мяне, Пане, і змілуйся надо мною, нога моя стаіць на простым шляху, на сходзе благословляць буду Пана. Гэтымі словамі антыфону на ўваход з 26-го псальма распачынаем сённяшнюю літургію святой мшы у панядзелак другога тыдня Великага посту. Езус сёння нас заклікае тут, каб разам з супольнасцю касцёла мадліцца, выпрошваць у Бога патрэбныя ласкі, дзякаваць Яму таксама за тыя ласкі, які мы атрымалі, але таксама за трыванне, за прадбачнасць Божую над намі, якая падтрымлівае нас пры жыцці кожную хвіліну, кожную секунду нашага жыцця. Таму гэты час Великага посту адкрывае нам, дапамагае нам адкрыць тую дзейнасць Божую любові, якая скіравана да кожнага свайго тварэння. Гэта свята мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Антона Бурнас у 25-ю гадавіну, а таксама за памерлых Вераніку і Балеслава. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы маем свае слабасці, свае грахі, што ўсё гэта перашкаджае нам у добрым прагненні крочання за Богам. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрыста, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Божа, Ты наказаў нам утаймоўваць цела, каб вылечыць душы. Дай просім, каб маглі мы пазбегнуць усялякага граху і верна трымацца запаведзяў Тваёй любові праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Даніэля. О Пане Божа, вялікі і грозны, які захоўваеш запавет і міласэрнасць да тых, хто любіць Цябе і выконвае Твае запаведзі. Мы зграшылі, учынілі беззаконне, паступілі несправядліва, узбунтаваліся і адышлі ад запаведзяў Тваіх і пастановаў. Мы не слухаліся прарокаў, слугаў Тваіх, якія ў Тваё імя прамаўлялі да нашых каралёў і нашых правадыроў, да нашых айцоў і ўсяго народу краіны. У Цябе, Пане, справядлівасць, а ў нас сорам на абліччы, як сёння ў юдэяў, жыхароў Єрусаліма і ўсяго Ізраэля, у блізкіх і далёкіх, ва ўсіх землях, куды Ты прагнаў іх за нявернасці, якую дапусцілі адносна Цябе. Пане, сорам у нас на абліччах нашых, у каралёў нашых, правадыроў нашых і айцоў нашых, бо мы зграшылі перад Табою, а ў Пана Бога нашага міласэрнасці прабачэння, бо мы ўзбунтаваліся супраць Яго і не слухаліся голаса Бога нашага, каб паступаць паводле ягоных законаў, якія Ён даў нам праз прарокаў слугаў сваіх. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Не рабі нам, Пане, паводле грахоў нашых. Не рабі нам, Пане,
odpuszczaj prawinał naszych przodków, niechaj hutczej nas spotkanie Twoja miłosierność, bo my zusim zaslabli, pomaży nam Boża nasz Zbawca. Nie rabi nam, Panie, powodle grzechów naszych. Pomaży nam Boża nasz Zbawca, dla sławy imię Twojego. Wyzwoli nas i daruj nam grzechy nasze, dla Twojego imię. Nie rabi nam, Panie, powodle grzechów naszych. Niechaj dojdzie do oblicza Twojego stachna niewiaznia, mogutnością plecza swojego zachowaja służanych na śmierć. A my, naród Twojej owieczki, Twojej paszy, będziemy wieczno Ciebie slawić i z pokolenia w pokolenie obwieszczać Twoją chwału. Nie rabi nam, Panie, powodle grzechów naszych. Chwała Tobie, Słowa Bożaje. Chwała Tobie, Słowa Bożaje. Słowy Twoje, Panie, jest duchom i życiom. Ty majesz słowy wiecznego życia. Chwała Tobie, Słowa Bożaje. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. U той czas Jezus сказал своим учням: «Будьте милосердными, як Отец ваш милосердный. Не судите, и не будут судить вас. Не осуджайте, и не будут осуджать вас. Пробачайте, и пробачать вам. Давайте, и буде дадено вам. Меру добрую, утиснутую, утресенную, зверхом отсыплють вам у подол ваш. Бо якую мерою меряете, такой и вам буде адмерано». Это слово Пана. Браты і сёстры, мы сёння чуем літургію Божага Слова, асабліва першае чытанне. Пророк Даніил, Бог праз пророка Даніила кажа да нас, перадае нам пэўныя зместы. Упраўдзе ж перадаваў гэта, як мы сёння чулі, каралям, правадырам і ўсяму народу габрэйскаму. Але напэўна, сённяшнія часы, у сённяшнія нашы часы гэтыя падзеі адбываюцца нанова. Бо калі мы хочам даведацца аб тым, што нас чакае ў бліжэйшы час ці ў бліжэйшыя годы, не трэба да гадалкі ісці. Трэба адкрыць Біблію. Трэба паглядзець, як гэта было ў часоў Старога Запавету. Бог выбраў народ, даў права гэтаму народу, які яны павінны былі прытрымлівацца, і казаў ім, да, што будзе тады, калі яны будуць адыходзіць ад гэтага права. І мы ведаем, разумеем, што Бог не караў іх за то, што яны перасталі быць паслухмяннымі, или то, што яны перасталі ісці за Богам, што яны бунтаваліся, як мы сёння чуем у першым чытанні. Не з гэтай прычыны, толькі з прычыны свайго выбару. Если мы терпим, то з прычыны нашага выбару, альбо выбару других людей. Кто-то скажа несправедливо, но мы все между собой связаны. Мы все с собой связаны. Правда, если кто-то зробіць нейкае зло, то терпім усе. Ну, як взорвалася атомная станція у Чорнобилі, ну то што я вінаваты? Чи хто з нас тут сядзіць вінаваты? Але тым чи іншым чынам, быць можа, сёння тыя хваробы, якія маем, могуць быць наступствамі, правда, гэтай радыяцыі, якая, так ведаем, таксама тут прайшлася з воблакамі, з дажджом. І мы терпім з гэтай прычыны. Анкалогія, можа, іншыя хваробы, альбо ядзенне, якое мы купляем, дзе там, правда, хімія, кансерванты, антыбіотыкі, і мы терпім, што я вінаваты, чи кожны з нас. Да?
Гэта робяць іншыя людзі з зыску, з прагнення запрацаваць, прагнення зрабіць больш. Ну, разумеем гэта ўсё, да? І мы гэта церпім. І Бог не карае нас. То, што сёння мы хварэем, это не з'яўляецца пакараннем, это з'яўляецца наступствамі грахоў або маіх, альбо іншых людзей. І што пеняць на Бога, казаць: Божа, чаму ты такі несправядлівы? Чаму дзеткі хварэюць маленькія, анкалогія, бараўляны дзецкі, забіта бальніца, што яны вінныя, чаму ты, Божа, такі несправядлівы? Ну, але Бог кажа: паступай згодна з запаведзямі, паступай згодна, не рабі зла. Если Богом становится рубль, и ўсё мы робім людзі для таго, каб узбагаціцца, каб мець, ну то тады за гэтым і будуць ісці наступства. Ну, бо каб узбагаціцца, то трэба, ну, добра намеханіраваць. Ніхто, праўда, з такога, скажем, з простай працы не заробіць мільёнаў, каб жыць. Зарабляюць там, дзе ў большасці, на жаль, вельмі часта ёсць рэчы, нібы і законныя паводле права дзяржаўнага, але не зусім можа быць добрай паводле права Божага. Ну і што з гэтым зробіш? Ну, церпім тады ўсе. Таму таксама, калі хочам даведацца, што нас чакае нейкія там бліжэйшыя годы, можа, дзесяцігоддзі, то адкрываем Святое Пісанне і чытаем. І мы сёння гэтага прарока Данііла бачым менавіта як бы такі кліч, да, такі вось менавіта як бы малітву, скіраваную да Бога, дзе прарок кажа: «О Пане Божа, вялікі і грозны, які захоўваеш запавет і міласернасць да тых, хто цябе любіць і выконвае твае запаведзі». Гэта значыць, што Бог верны таму, што кажа. Если Бог верны, если Бог кажа, што мяне стварыў з любові, любіць мяне, хоча майго збаўлення, то ён хоча гэтага. То, што я делаю все для того, чтобы знішчыць то, что Бог хоча, это уже не проблема Бога, правда? Это уже проблема моя. Ну, если я бунтуюсь, если я краду, если я, правда, живу в грахах, если я постоянно гэтых грахі помножаю, а яшчэ горей, калі іх не бачу, гэтых грахоў, як прыгожа Ян апостол у пасланні напісаў, што если хто кажа, што без граху, то нема нічога Божага, да? То і лгун. Ну, потому что нема так. Нема так. Нават грэх у занядбанні, што я можа то добрае зрабіць, выйсці насустрач каму-то дапамагчы, то гэта ўжо ёсць грэх занядбання, што мог, а не ўчыніў. Бо мы чаму-то заўсёды лічым, што грахом з'яўляецца што-то кепска зробленае, але дабро не зробленае з'яўляецца грахом, бо мы не скарысталіся з магчымасці што-то зрабіць. І падкрэслівае Данііл, што Бог верны, і менавіта захоўвае запавет, хто любіць яго і выконвае яго запаведзі. І далей кажа: мы зграшылі, учынілі беззаконне, паступілі несправядліва, узбунтаваліся, адышлі ад запаведзяў тваіх і пастановаў. Мы не слухаліся прарокаў, слугаў тваіх, які ў твоє імя прамаўлялі да нашых каралёў і нашых правыдароў, да нашых айцоў усяго народа краіны. Сёння Бог што, не прамаўляе да нас? Прамаўляе. Даражэнькія, то, што сёння адбываецца сярод нас, то рачай паказвае на тым, што ў нас страшная будучыня. Што ў нас будзе недобра. Бо такога бунту, такога паневірання імені Бога, такога абыякавага, высакамернага адносіна да Божых наказаў, да Божай любві, можа, былі ў гісторыі, напэўна, бо мы мала жывем людзі, ведаем толькі з гісторыі, як там было, але бачым, Маці Божая ў Фаціме заклікала: маліцеся аб навяртанні Расіі, бо калі не будзе гэтага, прыйдзе другая вайна, больш страшнейшая. І распаўсюдзіць свае памылкі, сваё памыльнае навучанне на іншыя краіны. І так сталася. Сёння то, што мы гоняць на Европу, што іх там як, што... Европа сёння жыве ў філасафічным такім значэнні ў неомарксізме. Чуеце гэта? Европе преобладает неомарксизм. Мы вуліцы Карла Маркса маем.
Толькі ў іх гэты неомарксізм, ён трошки такі апрацаваны ў сучасным гэтым, і пад тым самым соусам падаецца то, што мы калісьці, праўда, тут усхвалялі, чыталі, і, можа, хто-то нават на універсітэтах учыў. І сёння мы кажам, какие там у іх усё кепска, там гомікі бегают у парадах, да, даражэнькія. Это все з адной крыніцы. Это ўсё з адной крыніцы. Каб мы не думалі, што там што-то кепска, у нас тут усё добра. Адна крыніца. І таксама пакаянне ўсе патрабуюць. Нема так, што ў нас тут усё добра, усё цывільна, усё традыцыйна, нема. Пакаянне патрабуюць усе, потому што то, што сёння адбываецца ў грамадстве, вось гэта такая беспрынцыповасць, гэта вось такая менавіта пыха, гардыня людская, яна робіць нам кепскую будучыню. Можа, хто-то скажа, я то ўжо не дажыву, можа і так. Але тыя малыя, якія сёння нарадзіліся, тыя дзеці, якія сёння ходзяць у школу, яны будуць жыць у пекле на зямлі. Бо так будзе, бо так кажа Святое Пісанне. У цябе, пане, справядлівасць, кажа прарок, а ў нас сорам на абліччы, як сёння ў юдэяў, жыхароў Єрусаліма, усяго Ізраіля. Ёсць у нас сёння сорам на абліччы? Да мы не саромімся грахоў, мы яшчэ тымі грахамі кішымся. Яшчэ ты грахі выстаўляем на паказ. Нам яшчэ, праўда, з гэтых грахоў там мы радуемся імі. Всё добра ў нас. Нема ў нас сораму. Пророк Даніл кажа ўжо тады, калі габрэйскі народ цярпеў. Бо это пророк з выгнання, з няволі сірыйскай. Яны ўжо цярпелі, уже, праўда, знішчэнне Єрусаліма, ужо няволя, уже людзі забраныя са сваіх жытлоў. Хаця гэта таксама не вельмі там моцна памагала, але уже у усялякім разе прарокі кажуць, чаму так адбываецца. Кажуць народу выбранаму. Але ў усялякім разе сцвярджае, што ў нас сорам на абліччы, як сёння ў юдэяў, жыхароў Єрусаліма. Куды ты прагнаў іх з-за нявернасці, якую дапусцілі адносна цябе? Бог дапусціў гэта, бо яны не хацелі быць пад апекай Бога. Нават гледзячы на гісторыю габрэйскага народу, мы ведаем, што пасля ўваходу ў зямлю абяцаную таксама быў, правда, Езус сын Нуна, чалавек Божы пасля Маісея. Потым праз нейкі час Бог даваў так званых суддзяў народу. Суддзі, яны былі абуджаны Божай моцай, гэта былі людзі, якія не мелі каралеўскай улады. Былі людзі натхнёныя, былі ў пэўным сэнсе таксама прарокі, людзі, якія ў нейкіх цяжкіх момантах народу уздымалі народ, супрацьстаялі, і Бог быў тады з імі. Потым яны скажуць, мы хацім мець караля, як іншыя народы. Знайдзіце ў Святым Пісанні гэты момант у Старым Запавеце, калі народ выбраны запрагнуў мець караля, так як іншыя народы, быць падобнымі да іншых народаў. Бог тады кажа, яны не ведаюць, што хочуць, але як хочуць, то я ім дам караля. Бо тады, калі былі суддзі, то валадар быў Бог. Это была дзяржава, скажем так, тэакрацыя так званая. То есть дзяржава пад кіраўніцтвам Бога. Мелі запавет, у цяжкія хвіліны былі суддзі, але будзе вам кароль, хочаце, да, будзе вам кароль. А ён тады кажа Бог, ён будзе забіраць лепшае ў вас, будзеце плаціць яму падаткі, лепшыя вашыя сыны будуць у яго на службе. І так сталася, як у кожнай дзяржаве. І гэтымі каралямі была розніца. Па-рознаму пачытаць валадарскія кнігу, каралеўскую Старога Запавету. Як это было? Саул, такі выбраны першы кароль, як таксама потым нарабіў глупотаў, і Бог аддаў уладу цару Давіду, будучаму цару пасля Саула. Гэта справы, якія, я так спадзяюся, што вы ведаеце. Але потым, пасля Давіда, пасля Саламона пашлі каралі, якія рабілі шмат кепскага ў народзе. І гэты народ выбраны станавіўся штораз слабейшы. Ужо з прычыны невернасці каралёў. Станавіўся штораз слабейшы. Губляў свой аўтарытэт, сваю моц у рэгіёне, сваё багацце губляў, бо пры Давідзе, Саламоне гэта быў насамрэч залатыя гады жыцця габрэяў. Потым усё горай, потым няволя.
наприкінці вже ближей на народження Пана Єзуса римська окупація, а потім у 60 яким годзе збора на Єрусаліма і габрэі згубілі дзяржаву ажно до 46-го года ж хіба. Цяпер толькі яны пасля другой сусветнай вайны адбудавалі сваю дзяржаўнасць, але ведаем, што там робіцца. Нема спакою. Жывуць цэлы час аточаныя з усіх старон ворагамі, варожымі дзяржавамі, якія не хочуць згадзіцца з тым, што яны там прыйшлі, некую сваю дзяржаву адбудавалі. Дакладна ведаеце, бо гэта ўжо сучасная гісторыя. Далей прарок кажа: «Пане, сором у нас на абліччах нашых, у каралёў нашых, правадароў нашых, яйцоў нашых, бо мы зграшылі перад Табою, а ў Пана Бога нашага міласэрнасці прабачэння, бо мы ўзбунтаваліся супраць Яго і не слухаліся голаса Пана Бога нашага, каб поступаць паводле ягоных законаў, якія Ён даў нам праз прарокаў слугаў сваіх». Бог хоча размаўляць і прамаўляць да нас, і Ён гэта робіць. І ёсць две крыніцы, можна сказаць, тры крыніцы, як Бог да нас прамаўляе. Першая крыніца – это Слова Божае, якое мы або маем, чытаем, разважаем, або не. Яна даступна ўсім, бо это Божае Слово, яно жывое. Яно заўсёды актуальнае. Мы заўсёды знойдзем у Божым Слове рэчаіснасць нашу сённяшнюю, то, што я на пачатку казаў, каб хочам даведацца, што будзе далей, пачытайце, што было з народам, іх нявернасць Богу, іх адступніцтва, іх балвахвальства, пакланенне багам. Мы ж сёння кланяемся чужым багам. Там гэта было, можа, у выглядзе рэлігійнага пакланення. Сёння ў нас богі – это шматлікія рэчы, справы, якія сёння займаюць першае месца ў нас, у нашым жыцці, у нашых сем'ях. Таму Бог менавіта дае нам, перш за ўсё, сваё слово. Потым гэта наша духоўная лучнасць з Богам, падчас якой мы таксама можам чуць Божы голас. Ён у большасці не прамаўляе такімі гучнымі словамі, якія чуе наша вуха. Вельмі часта гэты голас, які прыходзіць як у думках, як пэўная такая мудрасць звонку, не праца майго інтэлекту, майго мозгу. Такіх людзей досыць шмат. Ёсць людзі, я іх ведаю прыватна, якія маюць вобразы пэўныя, які Бог дае. Ёсць такіх людзей, іх досыць шмат. Але тыя, хто прайшоў пэўны шлях у сваёй духоўнасці, то адкрываюць таксама менавіта гэту Божую мудрасць, якую Бог улівае ў сэрца. Гэта ёсць слуханне Божага. Гэта ёсць пэўны час, працэс, калі мы гэта зразумеем, распазнаем, але потым ужо хочам і прагнем жыць то, што Бог мне кажа. Ну і, канешне, гэта таксама пазнанне Бога праз інтэлект, праз чытанне літаратуры, праз тое, што нам пакінулі святыя, бо яны прайшлі свой прыгожы шлях узрастання духоўнага, і многія пакінулі нам свой вопыт. І мы вельмі глупыя, што гэтага вопыта не сягаем, што не прагнем гэтага вопыта пазнаць. Ну, бо то, ведаеце, у хаце, калі ёсць дзеці, ну то як бацькі вучаць сваіх дзяцей? У большасці праз вопыт, бо інтэлектуальныя веды дае школа, ну так павінна быць. А жыцейскія справы, нейкія магчымасці, нейкія здольнасці, атрымліваем ад бацькоў, мы дзелімся, вучым, як рабіць, як не рабіць, як што-то робіць канкрэтнае, хто-то можа нейкую, свае здольнасці у нейкіх справах, у нейкіх прафесіях, у нейкіх дзеяннях пераказвае. Вучымся так, правда, як рабіць, як паступаць, як нельга паступаць. Это бярем ад бацькоў сваіх. Наши бацькі ўзялі ад сваіх што-то, і так некаторыя рэчы перадаюцца. Чаму мы ў касцеле справы духоўныя менавіта не хочам перанімаць у тых, хто прайшоў, стаў героем у духоўнай барацьбе, гэта святасць, і сёння мы ввогуле не цікавімся тым, як гэтыя людзі жылі, як прайшлі, хаця з намі падзяліліся гэтым вопытам. Таму жадаю, каб мы в этом вялікім посце асаблівым чынам прагнулі такога паяднання з Богам, каб будучыня і ў маёй сям'і, у маім родзе, будучыня тут лакальна, рэгіянальна, ці ўвогуле краіны, ці кантыненту, ці ўвогуле ўсяго свету, была менавіта асвечана Богам і выбрана
праз Бога для нас, бо запрагнем і будзем хацець яго слухаць, за яго наказамі ісці, і тады мы чуем, што ён міласэрны, верны свайму запавету, які нам пакінуў. А яго запавет з намі, новы запавет, это запавет ахвяры Пана Езуса, смерці ў васкрашэнні, ўсяго таго, што ён нам кажа і абяцае, бо гэта рэалізуецца, і гэта мы маем, толькі з гэта павінны запрагнуць, хацець карыстацца. Амен. Праз Езуса Хрыста, які адкрыў нам Божую міласэрнасць, з удзячнасцю знясём да Бога Айца нашы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб абвяшчаў вернікам таямніцу Божай любові і міласэрнасці. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ў гэты час удзельнічаў у великапостных рэкалекцыях, каб нанова адкрылі ў сабе Божыя дары, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за хворых, каб яны ў сваё цярпенне ядналі з ахвярай Хрыста за збаўленне свету. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за ахвяраў стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі адпаведную дапамогу. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва за Антона Бурнас, Вераніку і Баліслава, каб, дзякуючы малітве Касцёла, бачылі міласэрны твар Бога ў небе. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання і перамены жыцця, высухай нашыя малітвы, учыні, каб мы, слухаючы Твайго слова, верна наследавалі яго, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Святая, окроў адкуплення, напой жыццёвы з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Отца на збаўлення, Ты правінаў лечыш раны. Окроў святая, у келиху укрыта, каб нашы душы Ты собой паіла, грэшным крыніца, міласці адкрыта, каб усе правіны змыла. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Боже святы, ласкава выслухай нашыя просьбы і зрабі вольнымі ад зямных спакусаў Тваіх верных, якім даеш удзел у нябесных таямніцах праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim угору серці, uznosił ich do Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашыя сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму за нём і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, благословленный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинах.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Антонія, Вераніку і Баліслава, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Молимся, Дайца Небесного, як нас навучил Езус Христос. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсці збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц і хвала. хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы, згодна з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, який живеш і владариш на веки вечные. Amen. Супокой пагана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку
Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословлений і покликаний на вечеру ягонную. Пане, я не варты, каб ты прийшов до мяне, скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę upokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy życiu prawdzie przed Tobą. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę upokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy życiu prawdzie przed Tobą. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę upokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy życiu prawdzie przed Tobą. O dusza Chrystowa, oświeci mnie, ciała Chrystowa, zachowaj mnie. Krwią Chrystowa, napoi mnie, woda z boku Chrystowa, obmyj mnie. Muka Chrystowa, umacuj mnie. O dobry Jezu, poczuj mnie. U swoich ranach ukryj mnie. Nie dozwól mnie Ciebie pokinuć, od wroga złego barani mnie. U godzinu śmierci poklicz mnie i dozwól do Ciebie przyjść, kab za świętymi chwalić Ciebie na wieki wieczny. Amen. Молимся. Милосердный Боже, нехай гэтая святая камунія очистить нас от правинаў наших и зробить удельниками небесной радости праз Христа Пана нашего. Amen. Великий дякую за дар супольной молитвы. Примите Божие благословенство. Пан с вами. I z duchem Twoim. Boże nasz Ojcze, umacuj serce wiernikał Twojою łaskaj, kab яны byli trwałymi w malitwie i żyli u szczerej wzajemnej lubowi praz Chrysta Pana naszego. Amen.
Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.